Наши продукты начинают меняться. На что скардзяцца белорусы и якую свинью нам подкинули у России? Падрабязней у новинах з будучыні. З вами Ольга Старостина. Витаю и запрашаю. У меня это бешенство не от того, что характер у меня такой вздорный. От чаго ж шалее Лукашенко? Перасыхаюць беларускія малочныя рэкі. Есть шампанское, самогон есть. Ну, так наливай. Дажыліся. Беларусь усё больш купляе малака і мяса ў России. Это же безобразие. Гипербалует Лукашенко. У нас Минобороны, начальники не думают. Я в этом убедился. Беларусь усё ж становится на дорогу войны. Наше время, по-моему, приходит. Беларусы любяць смачна паесці. Што будзем рабіць, калі і гэтую прыемнасць забяруць? Цяпер на паліцах крамаў велізарны асартымент тавараў, але людзі пачалі заўважаць тэндэнцыю. Харчы, якія раней шматкроць набывалі, да якіх прызвычаіліся, становяцца неспадзяванкамі. У нас продукты питания идеальные, шикарные продукты. И мясные, и молочные. Лукашенко приписывае заслугу наконт якасці беларускіх прадуктаў сабе, трошку Богу и Чарнобылю. Мы везде сохранили ГОСТы. Ну, еще и Чернобыль меня сподвиг. Все-таки люди тогда еще помнили, что Чернобыль был и прочее. Меня Господь надоумил. Я сохранил советские ГОСТы. Дзе толькі можна, ён хваліў сябе і беларускія харчы. У некаторых краінах поверылі настолькі, што пачалі падрабляць іх. Украинское масло шикарно, 40 гривен. Кампанія з падмаскоўных хімак, што назвала сябе «Бацькін резерв», прадае харчы, вырабленыя ў Расіі і Беларусі, але выключна пад выглядам беларускіх. Бренд очень странным, который пытается выезжать на вот этих истинах о том, что белорусская еда вкусная. Але тое, што каштуюць спажыўцы, ім не надта падабаецца. Мы платим просто за галимого качества картофель. Сапраўдныя ж беларускія харчы не падабаюцца рассельгаснагляду. У малочцы «Савушкін прадукт» смалявічае малако выявілі забароненыя рэчывы. Але расейцы ўсё роўна прагнуць набываць беларускае, а не расійскае. Мясцовыя вытворцы скардзяцца, таму рассельгаснагляд і шукае прычыны, каб забараніць увоз беларускага. Затое нашаму спажыўцу здавалася б есці сваё і радавацца, але беларусы наракаюць. Сегодня ребенок открыл, а там вот такая вот картина. Открываем йогурт «Детокс». Получаем подарок плесень. А можа, беларуская малочка не такая ўжо і айчынная. Летась мы ў Расіі закупілі амаль 20 000 тоннаў малака. Шашлык, мясные истории, одни жилы. І мясная прадукцыя беларусаў усё часцей не радуе. Нашли и народные предметы в колбасных изделиях «Петруха». Детская колбаса от Ганны. Вот металлический какой-то непонятный предмет. Купили фарш. Жалко, что вот эта вонь не передается. Свініну, каўбасы ды іншыя мясныя вырабы Беларусь таксама пачынае ўсё больш закупаць у Расіі. Пельмени, которые можно щелкать, как орешки, а мясо – это лишнее. Пусто. Нету. Так сталася, што цяпер зрабіць у Беларусі малочныя і мясныя харчы з уласнай сыравіны становіцца даражэй, чым набываць у Расіі. Как делают самые вкусные сырки в Беларуси, а может быть даже и в мире. Ужо не робяць. Кошты на сыравіну і пакаванне выраслі на 40%. Выпускаць прысмакі зрабілася нявыгадна. Вытворца гэтых сыркоў, полацкі малочны камбінат, апынуўся ў крызісе. Хаця яшчэ 5 гадоў таму гэта было прыбытковае прадпрыемства. Таму на рашэнне Лукашэнкі да яго далучылі стратны віцебскі малочны камбінат. Пра што неўзабаве полацкі малочны камбінат таксама стаўся стратным. Цяпер ратуюць яго, далучаюць да Савушкінага прадукту. Савушкин продукт, молочко. Достаю, открываю. Его запах ужасный. Сама Качанова гарантуе росквіт прадпрыемства і якасць прадукцыі. Это будет суперсовременное предприятие, которое будет выпускать практически ту же продукцию, которую сейчас выпускает. Але калі ў новых сырках попадецца чарвячок, то не спяшайцеся наракаць. Савушкин продукт. Тут вот живой червячок. Вось пакупнік паскардзіўся на прадукцыю менскага малочнага заводу нумар 1, назваў яе малаком-клеем. Завод падаў у суд і, канешне, яго выйграў. Блогеру пришлось принести официальные извинения, оплатить судебные издержки и удалить ролик.
А тым часам той, хто ўвагнаў у крызіс і сельскую гаспадарку і малочна-мясную вытворчасць, пабачыў святло ў канцы туннелю. Наше время, по-моему, приходит. И мы не зря вкладывали в сельское хозяйство. Так і ўсю Беларусь зробяць стратнай, каб пасля куды-небудзь долучыць. Як вы думаеце, гэта робіцца зламысна або праз дурноту кіраўніцтва? І як вы ацэньваеце якасць цяперашніх беларускіх харчоў? Заўважаеце змены? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. І не забывайце паставіць лайк. Лукашенко хацеў пахваліцца дасягненнямі беларускага харчпраму і перад Кім Чен Ынам. А як цяпер аказалася, страшна зганьбіўся. Паўночна-карэйскі лідар на ўвесь свет прадэманстраваў, што ён круцейшы за беларускага правадыра. Не продается в магазинах, но самая лучшая в мире водка. Іх робяць адмыслова для Лукашэнкі. Харчы найвышэйшай якасці, якіх звычайныя беларусы ў крамах не пабачаць, ён прывёз у КНДР свайму новаму сябру. Асабліва хваліў цукеркі. Наш шоколад. Тоже он не продается. Это зефир. Попробуйте, может, вам понравится. Ці спадабаўся Кіму беларускі зефір, невядома. Але адказаў ён па-свойму, зладзіў у Пхеньяне цэлую выставу салодкага мастацтва. І там былі ўжо не 3 віды цукерак для вузкага кола дыктатараў, а больш за 900 салодкіх кампазіцыяў. Наша прадукцыя больш мастацкая за імпартную, а ў будучыні мы прыкладзём яшчэ больш намаганняў. У Паўночнай Карэі здолелі прадэманстраваць адначасова і кандытарскую, і вайсковую моц. Вішанькаю на торце стаўся танк. Мы атрымліваем вельмі шмат станоўчых водгукаў. Як вы думаеце, ці захоча пасля такога беларускі правадыр уступіць у гонку салодкіх узбраенняў? Затое у нас ёсць фарш з амбіцыямі. Уразіць гастранамічны свет пастанавілі ў Акадэміі навук Беларусі. Там у Інстытуце мяса-малочнай прамысловасці ствараюцца котлеты і адбіўныя з дапамогаю 3D-друку. Пра такую цікавінку ў Акадэміі навука павялі 2 гады таму, але толькі цяпер нам паказалі працэс друкавання ежы. Як сцвярджаюць навукоўцы, для гэтага яны выкарыстоўваюць адмысловыя сумесі з курынага мяса, свініны і ялавічыны. У свеце 3D-друк ежы ўжываюць, каб ствараць новыя прадукты, якіх раней не было. У Беларусі гэта хутчэй спроба зрабіць вядомую ўсім котлету ў новай патрыятычнай форме. А як вам такі дызайн? З'елі б? Гаспадарства, рыхтуйце грошы. Калі няма лішніх, зацягвайце паясы. Ужо хутка нам давядзецца раскашэліцца на чарговы пражэкт Лукашэнкі. Зброю будучыні, якую свет не бачыў. Яна амаль гатовая, засталося зусім крыху прафінансаваць яе выпуск. Грошы трэба вялікія, але аддачу абяцаюць яшчэ большую. Вы не подумайте, что я ретроград. На словах Лукашенко заўсёды наперадзе планеты ўсёй. Ён найлепей ведае, што ў будучыні будзе патрэбна. Я понял из недавнего обучения в Эмиратах, где китайцы меня учили. Гэтак Лукашенко, як яму здаецца, раней за ўсіх зразумеў, што трэба зброя, здольная знішчаць дроны. Наш какой-то лазер изобрели. Вот я хочу посмотреть. Довольно эффективный. Министр обороны говорит, на 1,5-2 километра сжигают беспилотник. Дзіўна, што галоўнакамандуючы дасюль не ведаў і не бачыў беларускага лазернага комплексу для барацьбы з дронамі. Пра айчынны гіпербалоіды вайскоўцы гавораць не першы год. Летась прэзентавалі беларускі шафран. Тады вайсковыя эксперты і заўважылі, што шафран падазрона нагадвае кітайскую распрацоўку Silent Hunter, вядомую ў Расіі пад назваю «Качевнік». У нас так заўсёды. Спачатку абвяшчаем, што стварылі сваё і аналага ў свеце няма, а пасля дэманструем тое, што ўзялі ад кітайцаў. Але і ад айчыннай лазернай зброі ў нас не адмовіліся. Беларускі гіпербалоід, як яго з любоўю называлі стваральнікі, распрацоўваецца на прадпрыемстве НТЦ «Лэмт». Эксперыментальны ўзор паказалі ў 2023 годзе. Летась мабільны лазерны комплекс «Фенікс» прадэманстравалі на выставе «Мілекс». Аказалася, што медыйны шум ад беларускай суперзброі ў разы мацнейшы за яе характарыстыкі. Зрабіць лазер, які прапальвае дрон, не складана. Значна цяжэй зрабіць баявую сістэму, якая б збівала дроны ў рэальных умовах, у пылі, пад дажджом, пры марозе і падчас руху. Для гэтага патрэбны не толькі вялікія грошы, але і высокакласная электроніка, спецыяльныя матэрыялы, добрыя радары, моцнае праграмнае забеспячэнне, шмат энергіі, выпрабаванняў і серыйная вытворчасць. Інакш кажучы, патрэбная развітая прамысловая база, а не толькі гучныя заявы.
Антидронавыя лазеры існуюць. Іх выпрабоўваюць Ізраіль, Турцыя, Японія, Кітай, Паўднёвая Карэя і ЗША. Але Лукашенко перакананы, што пад ягоным кіраўніцтвам Беларусь, дзе не могуць зрабіць робота для даення карову, абавязкова зробіць сваю лазерную зброю. Сделай, пожалуйста, робот для доения коров. Это нам очень нужно. Сродкі ён знойдзе. Грашыма не з уласнай кішэні раскідвацца лёгка. На айчынны электрамабіль вылучаў і на матацыкл, і на смартфон. Вылучыць і на свае зорныя войны. Нужные средства выделять на особенно новые, нужные для нас вооружения. Спадарства, пішыце вашыя меркаванні, калі гэта для вас бяспечна, пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды ў аккаунтах навінаў з будучыні ў ТыкТоку ды Інстаграме. Хто не хацеў бы жыць як кароль, хто не марыла выйсці замуж за прынца. А вы ведаеце, чым займаюцца сучасныя прынцы? Вучацца абясшкоджваць міны з дапамогай роботаў і дронаў. Прынц Гары падчас візіту ва ўкраіну выпрабаваў тэхніку для размінавання. Спачатку ён кіраваў дронам са штучным інтэлектам, які дапамагае знаходзіць і наносіць на карту выбухова-небяспечныя прылады, а затым пратэставаў робота для размінавання. Для ўкраіны гэта не проста паказальная тэхналогія, а вострая неабходнасць. На размінаванне краіны могуць спатрэбіцца дзесяцігоддзі і мільярды долараў. Так што сучасная казка цяпер такая: прынц, дрон і робот. Але ратуюць яны не каралеўства, а звычайных людзей, якім трэба бяспечна вярнуцца дадому. Наперадзе 3 дні выходных. Зычу добра адпачыць. З вамі была Вольга Старасціна. Да сустрэчы праз тыдзень.